Старонкі гартаем, казкі чытаем. Беларуская народная казка «Лисица и журавель». Лисица пасябравала з журавлём і пайшла клікаць яго ў госці. «Прыходзь, кумок, прыходзь, дарагі, ужо я цябе так пачастую». Прыйшоў журавель у госці, а лисица наварыла маннай кашы, размазала па талерцы, а сама і частуе. «Еш, кумок, сама гатавала». Журавель лоп-лоп носам, стукаў, нічога ў рот не трапляе. А лисица тым часам ліжа ды ліжа кашу, так усю сама і з'ела. «Ну, — кажа, — не загневайся, даражэнькі кум, болей частаваць няма чым». «Дзякуй, кума, і за гэта. Прыходзь да мяне ў госці». На другі дзень прыходзіць лисица да журавля. А журавель згатаваў цуру, наліў углячок з вузкім горлам, паставіў на стол і кажа: «Еш, кума, болей частаваць няма чым». Лисица круціцца вакол глячка, і так зойдзе, і гэтак, і лізне яго, і панюхае, ды нічога не дастане, не лезе галава ў глячок. А журавель дзяўбе сабе і дзяўбе, пакуль усяго не паеў. «Ну, — кажа, — не загневайся, кума, болей частаваць няма чым». Узяла лисицу злосць, думала, што наесца на цэлы тыдзень, а дамоў пайшла галодная. З таго часу і сяброўства у лисіцы з журавлём прапала.